Свае шчырыя вітанні. Збіраемся тут, як заўжды, каб крыху замарудзіць няўмольны рух часу, наведаць яшчэ колькі мясцінаў і занатаваць для нашчадкаў тое, чым калісьці жылі нашыя продкі. Паказаць, як умелі радавацца і святкаваць, не зважаючы насуперак даволі складаным умовам сялянскага побыту. У вашай кампаніі распачынаем фальклорную экспедыцыю з парадкавым нумарам 451. Рушым наперад у мінулае Палесся. Ой, на горке калина да, ой, на горке калина да, ой, на горке молоденький калина да, ой, на горке пригоженький калина. Я калину ломала, да, я калину ломала, да, я калину молоденький ломала, да, я калину пригоженький ломала. Я в пушочки вязала, да я в пушочки вязала, да я в пушочки молоденький вязала, да я в пушочки пригоженький вязала. Край дорожки кидала, да край дорожки кидала, да край дорожки молоденький кидала, да край дорожки пригоженький кидала. Едет милый со двора, да едет милый со двора, да едет милый молоденький со двора, да едет милый пригоженький со двора. Возьми, милый, с собою, да возьми, милый, с собою, да возьми, милый молоденький, с собою, да возьми, милый пригоженький, с собою. Наш маршрут пролягаў на Піншчыну, дакладней, у вёску Клятная, а гэта 256 кіламетраў ад цэнтра краіны. Менавіта сюды, на сваю малую радзіму, у бацькоўскую хату, вырашылі запрасіць нас удзельнікі сталічнага ансамбля «Шодрыца». Тут на вяселлі і пагасцюем. Я да таго ж збіраюся адшукаць, чым славіцца паселішча. Гэта наперадзе. А пакуль кідаем позірк у бок студыі гуказапісу. Там ужо распачынаюць працэс адаптацыі да сучасных варункаў даўнішняй народнай песні кампазітар Сяргей Сухамлін і спявачка Наталля Арлова. Наталля Сяржук, вітаю вас. Вітаю, Аксана, вітаю ўсіх, хто чакае праграму «Наперад у мінулае», якая ўжо тут разам з вамі. Вядома, што кожнае імя мае свой асаблівы сэнс, які ўсплывае нават на наша жыццё. А што наконт колеру валасоў? Як ён уплывае на музычную кар'еру артыстаў? Ці могуць спяваць бландыны ці шатэны лепей за брунетаў, ці наадварот? Зараз даведаемся на прыкладзе адной бландынкі. Традыцыйна ж не толькі паслухаем, але і ўсё убачым на свае вочы. Наперад, сябры! Наташа, привет! Привет, привет. Я знаю, что артисты долго складывают свой образ из разных мелких деталей. Это и цвет волос, и цвет глаз, и костюмы, разумеется, репертуар. Скажи, пожалуйста, что насчет сегодняшней песни? Есть ли в твоем имидже такой пазл, в который эта песня могла бы войти идеально? Эта песня, наверное, не совсем изначально моя, но я надеюсь, что благодаря аранжировке мы ее сделаем максимально эстрадной, популярной, танцевальной. Наталля Арлова, спявачка, педагог па вакале, аўтар песень, вядучая, кіруе студэнцкай эстраднай студыяй «Войс» Беларускага дзяржаўнага аграрнага універсітэта, салістка джаз-бэнда «Віп-джаз» Андрэя Славінскага, пераможца міжнародных фестываляў і конкурсаў. Ой, радуйся, земля, ой, радуйся, земля, дробен дождь идет. Ой, радуйся, мати, ой, радуйся, мати, сын. Хорошую ды рабочую, хорошую ды рабочую, дай на дело, дай охочую. Сюды-туды я яе пошлю, сюды-туды я яе пошлю, попереду я сама пой. Лепшае дай загадаю, лепшае дай загадаю, я на яе дай спагадай. Віншуем вас, дзеці! Жадаем шчасця, здароўя, доўгі век! Як я цябе, Ганначка, не знала, то і нявесткаю не звала. То цяпер буду знаці і буду нявесткаю зваць. Як я вас не знала, то і мамою не называла. А зараз буду знаць і мамаю называць. Жадаем вам, дзеці, каб вы доўга жылі, каб здаровы былі, каб нікога не хвалявалі і ўсім толькі дабро віталі. А зараз адведайце, калі ласка, бацькоўскага духмянага хлеба. У старажытнай вёсцы Клятная Пінскага раёна мы сёння адшукалі прытулак. Чаму ж она так называецца, ёсць такое меркаванне. У даўнішнія часы сяліліся людзі ў невялічкіх хатках, клецях. Пазней, натуральна, адбудоўваліся больш шыкоўна, рабілі прасторныя хаты. Але назва Клятная так і захавалася. А непадалёк ад вёскі працякае Ясельда, прыток Прыпяці. І вось пра яе адна з легендаў. У невялічкім паселішчы на беразе ракі пакахалі адно аднога беларускі хлапец Язь і габрэйская дзяўчына Эльда. Але бацькі былі супраць, тады вырашылі закаханыя быць разам хоць на тым свеце. Узяліся за рукі і кінуліся ў рэчку. З тае пары яе пачалі называць Ясельдай. Звенят, звенят звончики близенько, сяде, сяде, девонька низенько. Ах ты ж далеко, сынку рашеша, ах ты ж далеко, серденько потеша. Ой, насыпается вишневый сад, что тебе, Ганусенька, на посад. Ой, насыпается вишневый сад, что тебе, Ганусенька, на посад. Ой, расшишет косыньку девоньки, ой, потеша серденько миленький, матуля головоньку прибяре, бо уже стоят коники на дворе. Ой, насыпается вишневый сад, что тебе, Ганусенька, на посад. Ой, насыпается вишневый сад, что тебе, Ганусенька, на посад. Я вяртаю вас з вёскі Клятная, што ў Пінскім раёне, сюды, ў сталічную студыю. Цяпер крыху пра адноўленую шчодрыцы вясельную традыцыю. Пасля таго, як малады пераносіць маладую праз парог, яна згортвае пасцелены рушнік, каб ніхто больш не пераходзіў па ім з яе каханым. А як жа складваюцца стасункі паміж кампазітарам Сяргеем Сухамліным і спявачкай Наталляй Арловай, давайте пацікаемся разам. Я каліну ламала, да ламала, мала. Я каліну маладзенькі ламала, ламала. Я пучочки вязала, вязала, вязала. Маладзенькі вязала, пригоженький. Наташ, все, насколько я понял, все-таки блондинка — это твой стиль, часть твоего образа, поэтому ты такая душевная, и песня должна быть мелодичная, такая достаточно нежная, верно? Да, я думаю, что песня будет именно для моего образа идеальный вариант. Хорошо, так и продолжим. И еще я хотел узнать, достаточно много династийных семей появляется в нашей программе. Случайно или нет появление твое на сцене, учитывая то, что твои родители, насколько я знаю, музыканты? Да, я выросла в музыкальной семье, родители музыканты, мама заканчивала хоровое отделение, папа эстрадно-духовое. Я тоже училась музыке с раннего детства, с 5 лет пою, выступаю на сцене. Понятно. И вот родители с детства говорили тебе: «Наташа, ты будешь артисткой». Нет, они говорили: не становись артисткой, но тем То не есть ты менее. Вопреки. Да, вероятно, да. Хорошо, теперь ты не жалеешь об этом? Нет, абсолютно. А родители? Они гордятся. Хорошо. Мы тоже не пожалели, что пригласили тебя в нашу программу. Спасибо. И продолжаем работать над нашей песней. Першым разам, Божьим сказом, дорогие гости, паважаныя суседзі, дазвольце наших молодых на посад посадить. Дазваляем! Дазвольце наших молодых на посад посадить. Дазваляем! Дазвольце наших молодых на посад посадить. Дазваляем! Кладу на пасаду грошы, каб малады быў заўжды харошы. Ягода з ягодай пры бару раслі. Ягода з ягодай пры бару раслі. Ягода з ягодай сакаціліся. Ягода з ягодай сакаціліся. Ганачка з Сашачкай пры сялу раслі. Ганачка з Сашачкай пры сялу раслі. Ганачка з Сашачкай салучыліся. Ганачка з Сашачкай салучыліся. Трэба ж нашых сватоў павязаць. Прыйшоў на вяселле наш сваток, павязаўшы крыжам рушнічок. Нам казалі, сват наш вельмі харош, а ў свата доўгі буслаў нос. А у свата лыса галава, ды казліна рыжа барада. Бегае па хаце, як таран, лыпае вачамі, як баран. Свацця, глянь. Барадою сватка патрасе, маладзіцам чарку паднясе. Козлом обзываю. Калі сват гарэлкі нам не дасі, караваю трасцы ты Ой, з'ясі. девочки, зараз усё будзе, пачакайце крышачку. Ну а першую чарку мы падымаем за нашых прарадзіцеляў, якія там на небе моляцца за нас і аберагаюць наш род. Дораць бацькі нашага маладога. Дарым перш-наперш чырвонага перца, каб жыло каханне ў вашым сэрцы. Дзякую. І грошы, каб унукі былі харошы. Дзякую. А вас, маці, я віншую святочным фартухом, а вас, бацька, рушніком. Дзякуй Дзякуй. вялікі. Працягваем знаёмства з гісторыяй вёскі Клятная, што на Піншчыне. На жаль, звестак засталося нямнога. Кажуць, некалі маёнтак тут мелі паны Дуброўскія. Быў іхні жанаты сын і нашчадкаў не пакінуў. Ваяваў ён на баку Польшчы. Аднавяскоўцы быццам бачылі яго пад Варшавай. Юнак пытаўся пра бацькоўскую сядзібу. На вайне і загінуў, а бацькоў у 39 годзе раскулачылі ды адправілі ў бок Моладава. Там, мяркуецца, яны і пахаваныя. У Вялікую Айчынную у маёнтку базаваўся паліцэйскі ўчастак, таму ў 42-м партызаны яго падарвалі. Ад былых уладанняў захавалася толькі ліпавая алея. А я дарую мяшок жыта, каб жонка была працавіта, але ж я яе сюды не ташчыла, у хляву оставила. А яшчэ і карзіну яечак, каб малады не валяўся по чужым печкам. А я падарую парася, каб праз год маладыя даждаліся дзіця. А яшчэ дарую медзі, каб вашы дзеці былі дюжыя, як мядзведзі. Дзякую. А для вас, сваты, у меня таксама падарункі ёсць. Прыміце, калі ласка. Дзякуем. На дворе комары, а на наши голоси, я капитан, да. Спынім нашае гасцяванне ў Клятной Пінскага раёна. Адзін з галоўных вясельных рытуалаў — дарэнне, якое суправаджалася зычаннямі як жартоўнымі, так і сур'ёзнымі, скіраванымі на добрае жыццё ды нараджэнне дзетак. Гэта значыць, на працяг роду. Кшталту: «Дай Божа, каб вы пілі, елі ды спераду гарбацелі». Мы ж перакананыя, што і творчы працэс у студыі гуказапісу дасць свой плён. Таму завітаем да Сяргея Сухамліна і Наталлі Арловай. Ой, на горке калина, да, ой, на горке калина, ой, на горке молоденький калина, ой, на горке пригоженький калина, ой, на горке калина. Спасибо. Записан второй куплет. Ну и вот теперь я точно вижу, что мы выбрали верное направление. Скажи, пожалуйста, я знаю, что, кроме того, что ты сама бываешь на сцене, ты еще и учишь детей. Да, я работаю еще. У меня своя студия Орлова Music, где я занимаюсь с детками от 4 лет и со взрослыми. Плюс я еще работаю со студентами в Белорусском аграрно-техническом университете. Вот. У нас там тоже эстрадная студия вокальная. Понятно. Ну что ж, надеемся, что кто-то услышит. Продолжаем работать над нашей песней. Горка молодым! Горца! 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 Як глядзяць на крэсты пры Хрыстовым свяце, так бы і нашы маладыя, Ганначка і Сашачка, глядзелі адзін на аднаго і не нагледзеліся, каб любілі адзін аднаго назаўжды. Амінь. А мы дарым карташыну, каб цешча падарыла зяцю машыну. Дорым булаўку, каб малады маладую паставіў на лаўку. А мы дарым полено, каб малады пацалаваў маладую ў калена. Мы сёння плённа бавім час у вёсцы Клятная Пінскага раёна, якая здаўна славіцца сваёй пявучасцю. Менавіта тут у даўнія часы запісала багата песеннага матэрыялу для беларускай анталогіі Зінаіда Мажэйка. Апроч слыннай этнамузыказнаўцы ў вёсцы натхняліся даўнішнімі спевамі Геннадзь Цітовіч і Владзімир Караткевіч. Менавіта тут нарадзілася вядомая мастачка, майстрыца габеленаў Тамара Сцяцэнка, у дзявоцтве Вакульчык. Дарэчы, побач з Клятной знаходзяцца яшчэ дзве вёскі. Дык у народзе кажуць: Азарычы — камуністы, Сакалоўка — баптысты, а ў Клятной жывуць артысты. Сонейка ды месяц па-над лесам ходзіць, хлопец да дзяўчыны, што да чора ходзіць, не так да дзяўчыны, як да яе хаты, стукне ў акенца, каб не чула маці, не так да дзяўчыны, як да яе хаты, стукне ў акенца, каб не чула маці. Дзверы адчыняла, цяженька ўздыхала, дзверы зачыняла, плакала, рыдала. Ты не плач, дзяўчына, бо твая прычына, каб ты розум мала, дзве не адчыняла. Ты не плач, дзяўчына, бо твая прычына, хлопца маладога на ноч не пускала. Все, Наташ, мы записали с тобой песню. Я не знаю, у меня впечатления самые хорошие. И у меня. Какие у тебя впечатления от записи? У меня прекрасная... Работать с профессионалами всегда большое удовольствие, поэтому спасибо вам. Спасибо и тебе за участие. Ждем еще к нам в гости. Спасибо. Вось і запісаная нанова старажытная народная песня. Пагасцявалі мы ў вёсцы Клятная на Піншчыне і зазначу, гэта быў толькі першы дзень вяселля. Зараз мы паслухаем, як загучыць «Ой на горке каліна» ў выкананні Наталлі Арловай, а наступным разам вернемся ў Клятную да Шчодрыцы, каб убачыць працяг вясельнай традыцыі пад назваю «Мікольскія цыганы». Абяцаю, будзе яскрава і па-сапраўднаму весела. І не стамляюся нагадваць, што ўсе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі ў першасным нескарочаным варыянце на нашым YouTube-канале. Вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Ой, на горке калина, да, ой, на горке калина, да, ой, на горке молоденький калина, да, ой, на горке пригоженький калина. Я калину ломала, да ломала, мала. Я калину молоденький ломала, ломала. Я пучочки вязала, вязала, вязала. Молоденький, пригоженький вязала, вязала, вязала. Молоденький вязала, пригоженький. Ой, на горке. Ой, на горке. Край дорожки кидала, да кидала. Край дорожки молоденький кидала, кидала. Едем, милый, со двора, со двора, со двора. Молоденький, пригоженький, со двора, со двора. Возьми, милый, да со двора возьми, милый, с собою, да. Ой, на горке калина, да, ой, на горке калина, ой, на горке молоденький калина, ой, на горке пригоженький калина. Ой, на горке калина, да, ой, на горке калина, да, Ой, на горке молоденький калина, ой, на горке пригоженький калина. Ой, на горке, ой, на горке, ой, на горке, ой, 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 возьми, милый, да со двора возьми, милый, с собою, да. Ой, на горке калина, да, ой, на горке калина, ой, на горке молоденький калина, ой, на горке пригоженький калина. Ой, на горке калина, да, ой, на горке калина, Ой, на горке молоденький калина, ой, на горке пригоженький калина. Ой, на горке. Что ты делаешь? Не надо петь. Вот хлеб лежит, можно уже надкусить. А говорить, чем будет у нас невеста, если там как? Ртом. Каб крыху заморозить, казал, заморозить. Мне уже начинать лечить до 4.